Панядзелак 24 лютага Белсат Зум вашай увазе ў студыі Віталь Бабін. Вітаю, запрашаю на выданне з размовамі і аналітыкай. І вось якія тэмы сёння ў нас. Прарыў дыпламатычнай ізаляцыі. Лукашэнкаўскі міністр Рыжанкоў з высокай трыбуны ААН у Жэневе распавядае аб правах чалавека ў Беларусі. Роман Пратасевич сцвярджае, што палітвязні выходзяць на волю, нават калі не пішуць прашэнне аб памілаванні. А што наконт супрацы з КДБ? 3 гады поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Роля Беларусі ў ёй і наступствы для нас усіх. Міністр замежных справаў Лукашэнкі Максім Рыжанкоў прыбыў у Жэневу, дзе бярэ ўдзел у важных міжнародных падзеях. Як паведамляе тэлеграм-канал «Глас МИДа», візіт Рыжанкова пачаўся з удзелу ў сегментах высокага ўзроўню сесіі Рады правоў чалавека ААН і канферэнцыі аб разбраенні. У рамках паездкі міністр сустрэўся з дырэктарам міжнароднай арганізацыі міграцыі Эймі Поуп. Таксама адбыўся ягоны выступ на паседжанні Рады правоў чалавека ААН. Тым часам Еўразвяз пашырае санкцыйны ціск, публікуючы 16-й пакет абмежавальных захадаў, прыняты сёння не толькі ў дачыненні Расіі, але і Беларусі. Паводле заявы ЕЗ, новыя санкцыі ахопліваюць гандлёвыя абмежаванні, аналагічныя ўведзеным супраць Расіі, а таксама дадатковыя забароны, якія тычацца продажу праграмнага забеспячэння, фінансавых аперацыяў з крыптавалютамі і транспарту. Акрамя таго, Еўразвяз увёў новы крытэр санкцыйнага спісу, нацэлены на асобаў арганізацыі структуры, звязаныя з вайскова-прамысловым комплексам Беларусі. З намі на сувязі намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Спадар Павел, вітаю вас. Вітаю вас. На ваш погляд, можна лічыць запрашэнне Максіма Рыжанкова ў Жэневу як нейкі, можна сказаць так, прарыў дыпламатычнай ізаляцыі рэжыму Лукашэнкі? Не, гэта хутчэй выкарыстанне лазеек, які заўсёды выкарыстоўвала беларуская дыпламатыя, удзел у міжнародных арганізацыях, у паседжаннях міжнародных арганізацый, у генеральных асамблеях заўсёды выкарыстоўваўся дзеля таго, каб можна было абмінуць санкцыі, прайсці міма персанальных санкцый, а мы ведаем, што ў адносінах да Рыжанкова дзейнічаюць персанальныя санкцыі Еўрапейскага саюза, да якіх далучылася таксама і Швейцарыя. Гэта фактычна як шалудлівы кот. Рыжанкоў паспрабаваў потрапіць у Жэневу. Ну, ведаеце, кот можа знайсці любую дзірку і залезці ў гэтую дзірку. Ён з параднага ўваходу уехаць у Швейцарыю, Еўрапейскі саюз не можа, таму зайшоў вось так, скажем, з запаснога ўвахода ці выхаду, да, куды зайшоў, адтуль і выйдзе. Такія прыклады ёсць. Мы ведаем, і вы таксама пра гэта расказвалі, удзел так званай парламенцкай дэлегацыі ў паседжаннях парламенцкай асамблеі АБСЕ, якія адбываюцца рэгулярна ў Вене. Я памятаю, што я абмяркоўваў з паслом Аўстрыі. Тут у Варшаве гэта пытанне, ён разводзіў рукамі, што яны фактычна не могуць заблакаваць удзел беларускіх так званых парламентарыяў у гэтых пасяджэннях, таму што ёсць статус АБСЕ, і Аўстрыя падпісала адпаведныя дакументы. Так і Швейцарыя падпісала адпаведныя дакументы з аддзяленнем ААН у Жэневе, і таму яны вымушаны выконваць гэтыя міжнародныя абавязательствы. Ну, але галоўнае нават не ў тым, што ён туды патрапіў, што ён там будзе казаць. Ён, конечно, будзе хутчэй за ўсё спрабаваць даказаць іншым краінам про тое, што аднабаковае выкарыстанне санкцый гэта з'яўляецца самым яскравым прыкладам парушэння правоў чалавека. Но я ў адказ хацеў бы яму прывесці прыклад, а чаму Беларусь, напрыклад, выйшла з факультатыўнага пратаколу да пакта о грамадзянскіх і палітычных правах. Калі камітэт па правах чалавека раней мог даваць заключэнне па сітуацыях Беларусі, напрыклад, было заключэнне па судоваму працэсу, звязанаму з тэрактам у мінскім метро. І там было адзначана, што не былі выкананы усе правілы, стандарты судовага працэса. Але зараз лукашэнкаўская Беларусь выйшла з гэтага факультатыўнага пратакола, і фактычна заключэнне камітэта па правах чалавека не дзейнічаюць у адносінах да Беларусі. Я хацеў бы спытацца ў Рыжанкова, а як ён гатовы растлумачыць ці бараніць правы дачкі яго жонкі, калі у адносінах да яе ўзбуджана крымінальная справа, і яе інфармуюць аб тым, як ідзе гэтая крымінальная справа, не прадстаўляюць абаронцу. Калі у адносінах да дачкі яго жонкі, разумеем, пра каго я кажу, адбываецца канфіскацыя маёмасці. Вось ён, як міністр замежных спраў Лукашэнкі, гатовы это растлумачыць партнёрам? Ну, вяртаючыся да санкцый, скажу так.
Калі яны супраць санкцый, то няхай не прымяняюць аднабаковыя санкцыі як Беларусь у адносінах да іншых краінаў і да іншых партнёраў, бо яны прымяняюць інструмент контрсанкцый. І гэта таксама аднабаковы інструмент санкцый у адносінах да іншых краінаў. Ну гэта ж все крывадушнасць. Яны будуць абскарджваць еўрапейцаў за прымяненне санкцый, а самі абсалютна робяць такія жа крокі. Няхай просто не прымяняюць гэтых крокаў, тады ў іх будзе, позиция ясная і зразумелая. Рыжанко, на ваш погляд, паспрабуе ў Жэневе сустрэцца з еўрапейскімі сваімі калегамі, каб іх пераканаць у тым, каб гэтыя санкцыі ўсё ж такі адмянялі? Я не думаю, што хтосьці з міністраў замежных спраў пойдзе на публічныя, можа, такія сапраўды двухбаковыя сустрэчы еўрапейскіх міністраў. Хутчэй за ўсё гэта будуць, як заўсёды, лацінаамерыканскія краіны. Зразумела, магчыма, Венгрыя, там, можа, Словаччына. Мы ведаем, што яны такія штрейбрэхеры ў пазіцыі Еўрапейскага Саюза. Я думаю, што Рыжанкоў будзе прыбегаць да гэтага інструменту міжнародных арганізацый. Можа, і ў Парыж калісьці прыехаць, бо там ёсць ЮНЕСКО, у Вену прыехаць. Зноў жа такі там ёсць аддзяленне ААН у Вене, дзеля таго, каб такую камунікацыю ажыццяўляць. Пытанне, што ён прапануе падчас гэтых размоваў. Тут не пытанне, адбылася сустрэча ці не адбылася сустрэча. Калі ён будзе казаць, што ў нас усё добра, усе правы саблюдаюцца, і мы палітыку мяняць не будзем, па што з ім сустракацца? Калі яны гатовы мяняць палітыку, а лепш, калі яны зменяць палітыку, вось тады ёсць сэнс у такіх сустрэчах, правда? Пакуль мы не бачым ніякіх прыкметаў таго, што рэжым Лукашэнкі і яго прадстаўнік, міністр замежных спраў, гатовы мяняць палітыку. Ці змянілі ў нейкім сэнсе палітыку. Затрыманні адбываюцца, суды адбываюцца, колькасць палітычных зняволеных велічэзная, она не памяншаецца. Таму я лічу, што вось сёння Еўрапейскі Саюз, прымаючы чарговы санкцыйны пакет, дае яшчэ раз, разам, дарэчы, з Венгрыяй і са Славакіяй прагаласавалі за гэты санкцыйны пакет, дае яшчэ раз моцны сігнал Лукашэнку і яго міністру Рыжанкову. Змяняйце палітыку, бо калі не зменіце палітыкай, санкцыі будуць толькі прырастаць. Тое, што інтэграл патрапіў у гэты спіс санкцыйны, гэта балючы такі сігнал для Лукашэнкі? Я не думаю, што тут мы павінны засяродзіць увагу на інтэграле. Да, публічна гэта інфармацыя цікавая, што якраз Лукашенко на мінулым тыдні быў у інтэграле, расказваў, якая там цудоўная вытворчасць. А хаця гэта вытворчасць накіравана на вайну, бо яны дапамагаюць у вытворчасці зброі, узбраенняў для Расійскай Федэрацыі. Але гэты санкцыйны пакет, важна адзначыць, што, па-першае, ён сумесны. Ён тычыцца як Расіі, так і Беларусі, і гэта вельмі важна. Тут уже не падзяляюць две краіны агрэсара. Агрэсар Расіі, агрэсар Беларусі, якая прадставіла тэрыторыю, дапамагае зараз у працягванні агрэсіі. Першы пункт галоўны і важны гэта гарманізацыя санкцый. Мы дамагаліся гэтага, мы апелявалі да партнёраў яшчэ з сакавіка 2022 года. Гэта цяжкая праца. Пазней у мінулым годзе у меня была сустрэча са спецпрадстаўніком ЕС паслом Саліванам па пытаннях санкцыйнай палітыкі. Быў прыняты летам санкцыйны пакет, які гарманізаваў, як казалі літоўскія партнёры, на 60% санкцый у адносінах да Расіі рэжыму Лукашэнкі. Зараз гэта чарговы крок. Мы у Брусэлі размаўлялі пра гэта ў снежні падчас кансультатыўнай групы. Беларусі есть, вось пытаюцца, па што мы сустракаемся. Якраз гэта тэма была галоўная, нас пачулі і ідзе шлях гарманізацыі. Другое, гэта пытанне транзіту тавару. Мы ведаем, што Беларусь з'яўляецца краінай, якая выкарыстоўваецца ў вайне ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі, бо шмат тавараў афармляецца нібы ў Казахстан, Узбекістан, едуць праз тэрыторыю Беларусі, застаюцца на тэрыторыі Беларусі, з гэтых тавараў пазней робіцца, напрыклад, тым жа інтэгралам некая прадукцыя, якая пастаўляецца Расійскай Федэрацыі, і пазней гэтыя ракеты забіваюць украінскіх дзяцей. І вось транзіт будзе абмежаваны, гэта вельмі важна. Наступнае гэта кантроль за санкцыямі. І тут фактычна Еўрапейскі Саюз уводзіць абавязак для ўсіх кампаній, якія будуць ведаць пра парушэнне санкцыйнай палітыкі на працягу 2 тыдняў паінфармаваць фінансавыя структуры краінаў, у тым ліку фінансавую выведку Еўрапейскага Саюза аб парушэнні санкцый. Ну і першы раз, это 4-й пункт, першы раз фактычна Еўрапейскі Саюз кажа пра прымяненне другасных санкцый у фінансавай сістэме. Мы дамагаліся, менавіта наша каманда пераконвалі еўрапейцаў, каб ввели санкцыі на так званы СФПС, сістэма фінансавых передач і сообщений. Гэта аналог SWIFT расійскі, і гэтыя санкцыі былі ўведзены з лета мінулага года. Але некаторыя банкі дапамагаюць абыходзіць гэтыя санкцыі Расійскай Федэрацыі, у тым ліку і беларускія банкі. Мы пакуль не ведаем,
якія банкі трапілі ў гэты санкцыйны пакет, але 3 банкі патрапілі за дапамогу. Яны патрапілі пад другасныя санкцыі Еўрапейскага Саюза. І гэта папярэджанне ўсім беларускім банкам. Калі вы будете дапамагаць расійскай банкаўскай сістэме у абыходжанні санкцый, уведзеных Еўрапейскім Саюзам у адносінах да расійскіх банкаў, вы патрапіце пад другасныя санкцыі Еўрапейскага Саюза. Гэта вельмі моцны пераказ. Так што, санкцыйны пакет даволі сур'ёзны. Наколькі рэальна, спадар Павел, на ваш погляд, спробы абыходзіць санкцыі, дамаўляцца з новымі парламентарамі Нямецчыны? Наперададні адбыліся выбары ў Бундестаг, і туды у тым ліку патрапілі тыя дэпутаты, якія будуць не супраць весці нейкія справы з рэжымам Лукашэнкі. Уже ведаем такія прыклады на прыкладзе Йорга Дернау, які акурат такі ад партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны» мае свой бізнес у Беларусі. Вельмі важна, што у парламент, у Бундестаг не прайшла партыя прарасійская, прапуцінская партыя. Гэта Саюз Сары Вагенкнет, якая атрымала 4,9, 7 і там некалькі лічбаў працэнтаў галасоў. Яны набралі 13 тысяч галасоў, бо гэта абсалютна прарасійская, прасавецкая партыя. І калі б яна патрапіла, она тэарэтычна магла бы ўвайсці ў кааліцыю. Але важна адзначыць, што перамаглі ХДС, ХСС, гэты блок. Канцлерам, як мы разумеем, стане Мерц, вядомы нямецкі палітык, які займае вельмі моцную пазіцыю у адносінах да падтрымкі Украіны. І мы спадзяемся, што ў адносінах і да дэмакратычнай Беларусі. Ён сустракаўся са Светланай Ціханаўскай яшчэ раней. Вельмі важна, што ён дэклараваў неабходнасць павелічэння дэфіцыту бюджэту Германіі, што дазволіць Германіі выдаткаваць больш сродкаў на абарону уласную і больш сродкаў на падтрымку Украіне, якая змагаецца за сваю тэрытарыяльную цэласнасць. Таксама яны кажуць пра магчымы запуск аднаўлення атамных электрастанцый. І ў гэтым кантэксце важна зразумець, што гэта абмяжуе запатрабаванне, фактычна абнуліць запатрабаванне на расійскі газ. Калі гэта адбудзецца, і значыцца тэма ўжо залежнасці ад расійскіх энерганосьбітаў, яна проста знікне з палітычнай сферы ў Германіі. Калі гэта адбудзецца, зразумела, это будзе залежаць, з кім ХДС, ХСС заключаць кааліцыю. Калі будуць зелёныя, то зелёныя, конечно, будуць супраць гэтага. Але для нас вельмі важныя гэтыя выбары ў Германіі, у Нямецчыне, таму што для нас важна сильная Еўропа. І калі Еўропа будзе сильная, а зараз выклікі, якія існуюць у міжнароднай глобальнай палітыцы ў сувязі з абраннем новага прэзідэнта США, яны вельмі моцныя, то мы, як еўрапейскі народ, беларусы, мы будем разлічваць і разлічваем на падтрымку Еўропы. А каб Еўропа была ў стане дапамагчы нам аднавіць дэмакратыю, свабоду і незалежнасць, Еўропа павінна быць сильнай, моцнай. І мы спадзяемся, што менавіта блок Германія, Францыя, Польшча, і іншыя буйныя краіны члены Еўрапейскага Саюза сапраўды будуць рэальнымі удзеяннымі саюзнікамі нашай барацьбы. Да, яна доўгая, яна цяжкая, але без моцных саюзнікаў, з моцнай пазіцыяй асягнуць выніку будзе цяжка. Я разлічваю, што канцлер Мерц менавіта належыць да таго кола палітыкаў нямецкіх, які будзе падтрымліваць дэмакратычныя намаганні беларускага грамадства. Да гэтага варта яшчэ дадаць, напэўна, і іншых хаўруснікаў Еўропы, у тым ліку Аўстралію, якая таксама увяла санкцыі ў аднабаковым парадку. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Роман Пратасевіч у сваім тэлеграм-канале апублікаваў допіс, у якім даў парады палітзняволеным наконт таго, як правільна складаць прашэнне аб памілаванні на імя Александра Лукашэнкі. У Пратасевіча прагучала нечаканае прызнанне, якое супярэчыць афіцыйнай прапагандзе. Паводле Пратасевіча, вядомыя выпадкі, калі зняволеныя адмаўляліся прызнаваць сваю віну, але ўсё роўна атрымлівалі памілаванне. Гэта магчыма, калі ініцыятыва напісаць прашэнне паходзіць ад адміністрацыі калоніі. У адваротным выпадку, калі асуджаны самастойна падае зварот без прызнання віны, ягонай просьбы нават не разглядаюць. Гэтыя словы супярэчаць шматгадовым сцверджанням дзяржаўных медыяў, якія настойваюць, што ўсе палітвязні, вызваленыя праз памілаванне, прызналі сваю віну. З намі на сувязі праваабаронца «Вясны» Алесь Буракоў. Алесь, вітаю вас. Прывітанне. Ці вам, праваабаронцам, вядомыя выпадкі, калі палітвязняў выпускалі, нават калі яны не пісалі прашэнне аб памілаванні на імя Лукашэнкі?
На дадзены момант такіх выпадкаў мы не ведаем. Відавочна, што мы не можам апрасіць усіх выпушчаных палітвязняў, але сярод тых, каго выпусцілі, ну, амаль усе, прынамсі, пісалі памілаванні. Ну, акрамя тых, хто, канешне, выйшаў менавіта па тэрміне. То бок гэта абавязковая умова для вызвалення для палітычных зняволеных. Вось гэтае прашанне, так разумею. Хутчэй за ўсё так. Ці дапускаеце вы таксама выпадкі, калі, як сцвярджае Роман Пратасевіч, адміністрацыя калоніі сама можа скіраваць вось такое прашэнне на імя Лукашэнкі, нават калі чалавек сам яго не пісаў? Такія выпадкі таксама нам невядомы, але ўсё цалкам можа быць. Але хутчэй я магу дапусціць тое, што адміністрацыя калоніі можа прынудзіць чалавека гэта зрабіць, тым больш, што сродкаў у іх для давлення больш чым дастаткова. Яшчэ калі мы кажам пра прызнанне віны, калі не прызнаеш гэтай віны, ці гэта аўтаматычна азначае, што ты не можаш выйсці па памілаванні? Нет, гэта аўтаматычна гэтага не азначае. Відавочна, што людзі, якія сядзяць па палітычных артыкуле, в прынцыпе, ні ў чым не вінаватыя, і тое, што там нейкі суд даў ім нейкі тэрмін, пакараў іх, гэта не азначае тое, што гэтыя людзі здзейснілі штосьці злачыннае. І гэта разумеюць і людзі, і праваабаронцы, і журналісты, і у тым ліку і адміністрацыі, суды, міліцыянты, усе астатнія. То бок, чалавек мог не прызнаваць сваю віну, але пры гэтым яму ўсё роўна могуць прапанаваць падпісаць прашэнне аб памілаванні да спадара Лукашэнкі. Бывае так, што людзі пішуць прашэнне аб памілаванні, і тым не менш яны не выходзяць на свабоду, з чым гэта можа быць звязана, як тут дзейнічае логіка ўладаў? Цяжка, канешне, казаць, але да, гэта сапраўды так. Больш за тое, былі выпадкі, калі палітвязняў масава пачалі прасіць, нават не прасіць, а патрабаваць ад іх, каб яны пісалі прашэнне аб памілаванні. Але гэтая лічба палітвязняў нашмат шырэйшая, чым колькасць тых, каго выпусцілі. Хутчэй за ўсё гэта звязана з прыніжэннем годнасці людзей, то бок уладам патрэбна, спадару Лукашэнкі патрэбна, адміністрацыям калоніі патрэбна, каб людзі такім чынам выказалі, як гэта сказаць, сваю паразу перад гэтым рэжымам. Гэта проста інструмент ціску і не больш за тое. І ў гэтай рамкі, я так разумею, і парады Романа Пратасевіча абавязкова звяртацца да Лукашэнкі паважаны Александр Рыгорович, рабіць гэта адразу 2 разы на пачатку гэтага ліста з прашэннем о памілаванні і ў канцы. Хутчэй за ўсё з гэтым звязана. Я так думаю, што трэба яшчэ і пазначаць абавязкова, што паважаны Александр Рыгорович яшчэ і прэзідэнт. Я думаю, што яму гэта таксама вельмі важна пачуць ад тых, каго ён лічыць сваімі супернікамі. Але тут вельмі такая гарачая дыскусія разгарэлася днямі ў Фэйсбуку. Гэта дыскусія адносна акцэптавання палітвязнямі пагаднення аб супрацы з КДБ дзеля таго, каб выйсці на свабоду, як адна з прычынаў таго, што чалавека могуць увогуле выпусціць. І вось палітык Зенон Пазняк раскрытыкаваў Паліну Шэрэнду-Панасюк, якая падпісала такую паперу, але ў выніку апублічыла гэтую інфармацыю, даўшы адмысловую прэсавую канферэнцыю. Якое меркаванне ў праваабаронцаў на гэты конт? Ці варта падпісваць такія паперы і потым апублічваць гэтую інфармацыю? Ці не ісці ні на якія здзелкі, ну і спадзявацца на тое, што без падпісання вось гэтай паперы з КДБ ёсць шанец, каб выйсці на свабоду? Па-першае, тут трэба разумець, што, я думаю, далёка не ўсе, нават памілаваныя палітвязні, падпісваюць гэтыя паперы аб супрацоўніцтве. Відавочна, што спадарня Паліна гэта значна ўсё ж такі ў палітыцы фігура, аўтарытэтная фігура. І я разумею логіку КДБ, каб яна грукла ім штосьці. Калі чалавек, напрыклад, там сеў проста па артыкуле, напрыклад, 368 там за абразу Лукашэнкі, але пры гэтым ён вельмі далёкі ад палітыкі, і такіх таксама шмат. Ну, навряд ці яму будуць штосьці прапаноўваць падпісаць, таму што для сілавікоў такі чалавек наўрад ці прадстаўляе вялікую цікавасць. Што датычна падпісваць ці не, ну, канешне, лепей за ўсё не падпісваць, але тут трэба разумець, што тыя, хто дае гэтыя парады, я у тым ліку зараз, іншыя людзі, яны, што называецца, не ў турме. І калі ў чалавека ёсць шанец выйсці там праз падпісанне пэўных такіх папераў, ну, вырашаць выключна яму.
Таму што трэба ж разумець, што людзі ж у калоніі не ў санаторыі, ці ў турме, не ў санаторыі. З іх здзекваюцца, іх скуюць. Гэта заўсёды вялікі прэсінг. Гэта прэсінг таксама і для сваякоў палітвязняў. І калі можна штосьці зрабіць, каб паскорыць свой выхад на свабоду, ну, напэўна, можна гэта зрабіць. Прынамсі, я не бачу тут ніякіх маральных арыентыраў, якія б маглі б штосьці саветаваць. Адзіны савет, што калі сапраўды такая паперка была падпісаная, варта, канешне, максімальна публічыць, як толькі для гэтага з'яўляецца магчымасць. Яшчэ крышку па статыстыцы рэпрэсіяў хацеў бы, Алесь, з вамі пагаварыць. Вось з 17 па 21 лютага ў беларускіх судах разглядалі як мінімум 58 крымінальна-палітычных справах, і ў межах якіх судзілі 72 асобы. Ідуць зараз перамовы, як вядома, паміж рэжымам Лукашэнкі і ўрадам ЗША аб спыненні рэпрэсіяў, аб вызваленні палітвязняў. Але суды, я так разумею, працуюць у звычайным парадку, ўжо нягледзячы на гэтыя працэсы. Ці як гэта адбываецца? Няма пакуль нейкай адмашкі зверху, і калі такая адмашка паступіць, напрыклад, ці спыняцца вось усе гэтыя працэсы, на ваш погляд? Цяжка судзіць, таму што ўсе гэтыя словы пра перамовы з рэжымам Лукашэнкі і адміністрацыі США, ну, пакуль гэта словы. Праваабаронцы дакладна не адчулі ніякіх паляпшэнняў ці палягчэння сітуацыі. Суды, як вы трапна заўважылі, як шлі, так і ідуць. І па шчырасці, нават калі будзе заключаная нейкая дамова, ну, гэта ж не выключае таго, што увесь гэты злачынны працэс пакарання людзей за іх меркаванне, іх думкі, іх паступкі нейкія палітычныя, ну, ён не скончыцца. Ну, умоўна кажучы, няма ніякіх рычагоў, каб нейкім чынам уздзейнічаць на Лукашэнку. Можна, канешне, думаць там пра санкцыі і пра тое, што яны вельмі балюча б'юць па рэжыму, але, ну, як мне падаецца, гэта асабістае меркаванне больш ўсё ж такі б'е рэжым Лукашэнкі па беларусах. Ну, гэта бальней адчуваецца. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Дзякую вам. У Гомлі можа з'явіцца самая дарагая паркоўка ў Беларусі. Замест медычнай установы на вуліцы Фядзюнінскага з'явіцца аўтамабільная пляцоўка ўсяго на 20 месцаў. Паводле папярэдніх ацэнак, знос недабудаванага шпіталю абыдзецца бюджэту ў суму каля $900 000. Это азначае, што цана аднаго паркавальнага месца дасягне амаль $45 000, сумы, за якую можна набыць кватэру. Пра іншыя падзеі ў скароце навінаў. У трэцюю гадавіну паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну у Кіеў прыбылі лідары еўразвязаў і краінаў-партнёраў. Сярод іх старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен, старшыня Еўрапейскай рады Антоніо Кошта, прэм'ер Канады Жустэн Трудо, а таксама кіраўнікі Латвіі, Літвы, Эстоніі, Фінляндыі, Даніі, Ісландыі, Нарвегіі, Швецыі ды Іспаніі. Палітыкі бяруць удзел у памятных падзеях і абмяркоўваюць дапамогу ўкраіне, яе бяспеку і інтэграцыю ў ЕЗ. Бязвізавы турызм у Беларусь набірае абароты. За апошні тыдзень нашу краіну ў бязвізавым парадку наведалі амаль 3900 жыхароў еўрапейскіх краінаў, што перавышае паказнікі папярэдняга перыяду. З моманту ўвядзення бязвізавага рэжыму ў 2022 годзе Беларусь наведаў больш за 1 мільён еўрапейцаў. Замежнікі могуць уязджаць праз любыя міжнародныя пункты пропуску нашай краіны і заставацца тут да 30 дзён. Улады Беларусі падоўжылі бязвіз да канца 2025 года. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю правяло маштабнае правяранне сеткі дыскаунтараў «Светлафор» і выявіла парушэнні ва ўсіх 22 правераных крамах. Рэвізія прайшла ў гандлёвых кропках у абласных цэнтрах, Менску, а таксама ў Стоўбцах і Дзяржынску. Асабліва трывожны факт, што ў 3 крамах на паліцах была прадукцыя са скончаным тэрмінам прыдатнасці. Ведомства запатрабавала неадкладна ліквідаваць парушэнні. Сетка «Светлафор» налічвае 127 крамаў па ўсёй Беларусі. Правяранні ў гандлі працягваюцца. Раней выявілі парушэнні ў Капечцы, Дабраноме і суседзях. Найбуйнейшы маркетплейс Wildberries плануе пашырыць свае паслугі і запусціць у Беларусі ўласны сервіс таксі. Гэты праект будзе дадаткам да кур'ерскай дастаўкі і дапаможа палепшыць лагістыку кампаніі. Як паведамляюць крыніцы ў сферы IT і лагістыкі, інтэрфейс праграмы ўжо гатовы, але тэрміны запуску пакуль не ўдакладняюцца. Паводле прадстаўніка Wildberries, пілотны праект стартуе ў беларускай сталіцы, але толькі пасля завяршэння ўсіх неабходных падрыхтоўчых працэсаў.
Мінула 3 гады, як Расія распачала поўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну. Расійскія прапагандысты, а з імі Александр Лукашенко прагназавалі, што возьмуць Кіеў максімум за 3-4 дні. Але цяпер ужо ясна, што гэтыя сцэнары былі памылковымі. Змяніліся і ваенныя мэты Крамля. Калі ў першыя дні ўварвання Расія разлічвала захапіць усю ўкраіну, ды імкнулася да Кіева, то цяпер баявыя дзеянні сканцэнтраваныя пераважна на ўсходзе і поўдні. Аднак менавіта першыя месяцы вайны і бітва за сталіцу сталіся пераломным момантам у супрацьстаянні. Беларусь стала важным плацдармам для расійскага ўварвання. Менавіта з яе тэрыторыі расейцы заходзілі на поўнач Украіны, наносілі ракетныя ўдары, атрымлівалі лагістычнае і тэхнічнае падтрыманне. Аднак лукашэнкаўскі рэжым так і не адправіў войскаў на фронт. Нават цяпер, калі Владзімір Зеленскі заяўляе пра магчымую новую пагрозу з поўначы, армія Беларусі застаецца па-за баямі. 3 гады шмат беларусаў працягваюць змагацца на баку Украіны ў складзе добраахвотніцкіх батальёнаў, абараняючы яе незалежнасць ад расійскай агрэсіі. За гэты час, паводле розных ацэнак, колькасць загінулых беларусаў можа дасягаць 70 асобаў. Імёны многіх герояў захоўваюцца ў таямніцы, каб абараніць іхныя сем'і ад пераследу. Сваё стаўленне да ўцягвання Беларусі ў поўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну нашаму каналу пракаментаваў палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Удел Беларуси у войне, нехай и ускосное, радикально поменяла, скажем, замежно-політичную и военно-політичную ситуацию в Беларуси. Она была утягнута в российские милитаристские планы, она была зафиксована на международном уровне, у приватности ОАН, как соагрессор з усімі наступствамі, і з-за гэтага заходнія краіны прынялі даволі жорсткія эканамічныя санкцыі адносна Беларусі. Так што саўдзел Беларусі ў вайне – гэта вельмі негатыўны момант у беларускай гісторыі і ганебны момант, і я думаю, што ён запомніцца, ён будзе мець вялікі негатыўны ўплыў на палітыку Беларусі і на становішча Беларусі і на статус Беларусі. На тэрыторыі Беларусі праводзілася трэніроўкі тых военноабавязаных, якія мабілізавалі у Расіі на вайну. З тэрыторыі Беларусі пастаўляліся нейкія боеприпасы, узбраенні, якія захаваліся тут яшчэ з часоў Савецкага Саюзу. Беларусь падтрымлівае Расію на дыпламатычным узроўні, на ўсіх міжнародных пляцоўках. Так што уцягванне Беларусі ў гэты канфлікт, у гэту вайну відавочнае. І гэта факт, і гэта негатыўна ўплывае на міжнародны статус Беларусі. Беларусь фактычна аказалася адзінай краінай саюзнікам Расіі. Потым да гэтага далучылася Паўночная Карэя у такім адкрытым выглядзе. Але, бачыце, у Расіі саюзнікаў не так шмат. Беларускае войска наўрад ці будзе ўдзельнічаць у вайне, таму што беларускае грамадства гэтага не хоча. І тут по этому пытанню у расколатым беларускім грамадстве існуе вялізны кансэнсус. И Лукашенко упорно сопротивляется такому циску с боку России, и я не думаю, что нечто может поменяется, особливо теперь, когда говорка идет про некие перемовы, про примирение в Украине, тому вероятность удела белорусского войска невелика. Так само, как и невеликая магчимость нового нападу з тэрыторыі Беларусі расійскага войска.
Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць проста цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах, а таксама не забывайцеся зазіраць і на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, а мае калегі з онлайну падрыхтавалі для вас агляд найцікавейшых матэрыялаў сацыяльных сетак. Беларускія вязні працуюць не толькі на патрэбы рэжыму Лукашэнкі, але і расійскай ваеннай машыны. Пра гэта распавяла былая палітзняволеная Паліна Шарэнта-Панасюк. Адмысловую публікацыю вы знойдзеце на нашай старонцы ў Фэйсбуку. Мы ж прапануем вашай увазе цытаты. Яны ператвораныя ў рабоў военно-прамысловага комплексу Расіі, бо на той фабрыцы РУБ-4 цалкам абшываецца расійская агрэсія ва ўкраіне. Шыюцца вайсковыя строі, насілкі, заплечнікі, камуфляжныя сеткі, патранташы. І гэта не 100, не 200 камплектаў. Лік ідзе на сотні тысячаў паставак гэтай формы ў Расію. Расіі выгадна шыць, таму што шыюць бясплатна фактычна. Таму што калі такі строй каштуе ад 700 до 1000 беларускіх рублёў, то жанчыны шыюць гэта, атрымліваючы за шыццё па 5-10 рублёў у месяц. Былі, канешне, заробкі і ў 2 рублі, і ў 70 копеек. Сталіся вядомыя пераможцы конкурсу фотаздымкаў Nature in Focus. За мінулы год узнагародамі традыцыйна адзначаюць фатографаў, якія адлюстравалі яркія моманты ў гісторыі прыроды і найважнейшыя праблемы яе захавання. Падборку кадраў пераможцаў вы знойдзеце на старонцы Белсату ў Фэйсбуку. Таксама прапануем паглядзець на найлепшыя фотаздымкі прыроды ў нашым эфіры. Як вы ставіцеся да святкавання Дня абаронцы Айчыны ў Беларусі? Такое апытанне размясцілі нашыя калегі на YouTube-канале Belsat Live. Сваімі думкамі падзяліліся больш за 450 падпісаных. Абсалютная большасць удзельнікаў апытання лічаць, што Дзень абаронцы Айчыны – гэта савецкае свята, якое не мае значэння цяпер. 8% мяркуюць, што гэта проста яшчэ адно з дзяржаўных святаў. 5% ставяцца да Дня абаронцы Айчыны добра, бо гэта важна для захавання гісторыі і ушанавання герояў. У каментарах падпісчыкі прапанавалі альтэрнатыву 23 лютага, 8 верасня. У гэты дзень у 1514 годзе адбылася бітва пад Воршаю паміж ваярамі ВКЛ і маскоўскім войскам. Каб пакарміць і пагладзіць казуль, беларусам не абавязкова ісці ў зоапарк, можна паехаць на Браслаўшчыну. У сеціве з'явілася відэа, як дзікія козы не баяцца людзей і спакойна выходзяць да іх з лесу. За мілавальныя моманты такой сустрэчы глядзіце на YouTube-канале Belsat Now і ў нашым эфіры. Смотрите, какие у нас ручные животные дикие. Козочки. Пришла сама. Съела хлеб, нет? Не хочет? Не голодная. Красивая какая. У Браслаўскім раёне дзікія казулі падыходзяць да людзей, таму што тут іх сустракаюць з дабрынёй. Красотулька. Слушай, не текает, да? Яны атрымліваюць асалоду ад сонечных праменняў і зусім не спяшаюцца сыходзіць.
На гэтым у нас усё. Дзякую за ўвагу. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.